Калі вы селі не ў свой вагон, то шлях ваш будзе цяжкі і цярністы, чужы, пастылы будзе ён, пакутны, часам нават гарысты. Калі вы едзеце не ў той бок, білет назад вам даражэйшым стане. Жыццё вам дасць важны урок. Вы ехалі, як быццам у дурмане. І перш чым праязны білет купіць, падумайце, дарога туды варта? Пытанне быць там ці не быць рашыць сур'ёзна важна, а не жартам. Цвёрда запомніце вы на зубок. Сцвярджалі так мудрыя людзі. Калі паедзеце не ў той бок, білет назад всё ж даражэйшым будзе.